Завтрашняга дня абітурыенты, што хочуць атрымліваць адукацыю на бюджэтным і платным навучанні, могуць падаваць дакументы ў абраныя вышэйшыя навучальныя установы. Пры гэтым выпускнікоў, якія здавалі цэнтралізаванае тэставанне, на 10 тысяч больш, чым колькасць запланаваных месцаў. А на некаторыя, асабліва запатрабаваныя спецыяльнасці, большасць месцаў ужо занялі мэтавікі. Працягне тэму ўступнай кампаніі Ірына Дарафійчук. Для кагосьці завяршэнне ўступнай кампаніі, для іншых пачатак. Заўтра закончыцца залічэнне на мэтавае навучанне ў вышэйшыя навучальныя установы краіны і пачнецца прыём дакументаў паводле агульнага конкурсу. Сёлетняя адметнасць – дакументы можна падаць праз электронную чаргу. Всего вузы в этом году планируется принять 48,2 тысяч человек. За счет средств бюджета мы планируем принять 31,8 тысяч человек, что на 400 человек больше, чем в прошлом году. Гучыць лагічна, бо і выпускнікоў сёлета ў краіне на 1500 больш, чым летась. Але нягледзячы на павелічэнне лічбы бюджэтнікаў, агульная колькасць першакурснікаў будзе на 2300 чалавек меншая, чым у мінулым навучальным годзе. Прырост адбыўся за кошт скарачэння колькасці платных месцаў. Зменшэння тых, хто больш незалежны, хто атрымоўвае адукацыю, можа распараджацца сваім часам і сваімі магчымасцямі пры сканчэнні вузу. Гэта таксама абмежаванне той колькасці студэнтаў, якія па свайму выбару ідуць, абіраюць спецыяльнасць. Пасля заканчэння ВНУ на бясплатнай аснове выпускнікі мусяць адпрацаваць паводле размеркавання. У мэтавікаў яшчэ больш жорсткія ўмовы, немагчыма змяніць спецыяльнасць. А запатрабаваны ў эканоміцы медычны кірунак амаль без выбару, да 80% месцаў мэтавыя. Платнае навучанне дае больш свабоды, але не кожнаму па кішэні. У залежнасці ад абранай навучальнай установы год навучання можа каштаваць да 4,5 тысяч рублёў. Стоимость оплаты за обучение, она формируется с учетом тех затрат, которые осуществляются на подготовку специалистов. В этом году оплата не планируется, стоимость повышения. Магчымы і іншы варыянт атрымання вышэйшай адукацыі, аднак яго чыноўнікі намагаюцца замаўчаць. Гэта вучоба за межамі краіны. Тым больш сёлета, паводле Міністэрства адукацыі, прадметам-лідарам для цэнтралізаванага тэставання акурат аказалася англійская мова. Яе здавалі больш за 16 тысячаў абітурыентаў. Будучыня ў еўрапейскай мове і ў еўрапейскім асяроддзі адукацыйным, а потым і жыццёвым застаецца вельмі істотнай. І гэта такая прыкмета істотная. Значыць, усе гэтыя людзі таксама арыентуюцца раней ці пазней на тое, каб жыць у Еўропе. Калі яна не настане ў краіне, то хутчэй за ўсё прыйдзецца з'ехаць. Прымаць дакументы паводле агульнага конкурсу будуць да 17 ліпеня. На сельскагаспадарчыя спецыяльнасці і ў навучальныя установы сілавых структураў на 2 дні даўжэй, да 19 ліпеня. Больш часу маюць тыя, хто плануе вучыцца платна, да 1 жніўня. Залічэнне пераважна адбудзецца да 27 ліпеня. Ірына Дарафійчук, Белсат. Лукашэнкаўскі савет міністраў прапанаваў штрафаваць за прапаганду гомасексуальных адносінаў, змены полу, бяздзетнасці і педафіліі. Законапраект апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Змест амаль аналагічны расійскаму закону аб прапагандзе нетрадыцыйных адносінаў, які існуе 12 гадоў, а ў апошнія 3 зацята выкарыстоўваюцца для рэпрэсіяў супраць ЛГБТ-супольнасці. Да чаго рыхтавацца беларусам у сувязі з новым адміністратыўным артыкулам, высвятляла Юлія Цяльпук. Заканадаўцы рэжыму карэктуюць кодэкс адміністрацыйных правапарушэнняў. Сярод дробных паправак новы артыкул 19.16 КоАП аб пераследзе за інфармацыю, якая фармуе станоўчае ўспрыманне гомасексуальнасці, прапагандуе змену полу ці бяздзетнасць, прадстаўляе педафілію як дапушчальную норму. Што канкрэтна будзе лічыцца прапагандаю, крытэры не акрэсленыя. Калі глядзець на тое, што Беларусі ўжо адбываецца, я б думала, што найперш можа ісці паляванне на тых, хто штосьці пра гэта піша онлайн. То бок гэта соцсеткі, пасты, відэа, каментары, лайкі. Усё, што мы ўжо ведаем, толькі цяпер на плюс яшчэ некалькі тэм.
Напрыклад, калі вы блогерка і феміністка, у Беларусі давядзецца ўстрымацца ад пастоў пра плюсы адсутнасці дзяцей. Калі вы фатограф, будзе немэтазгодна размяшчаць у сеціве фота асобаў ЛГБТ-супольнасці ці мадэляў, што прайшлі праз змену полу. Але што ў гэтым шэрагу робіць педафілія, за якую ў Беларусі прадугледжаная крымінальная адказнасць? Беларусь синхронизуется с Россией, и раз у России у одну линию ставить, так, у один шерах педофилию и нежаданне мець дзяцей, дык то ж самае робіць у Беларусі. Адпаведна, расійскі закон з 2013 до 2022 года забараняў прапаганду ўсяго пералічанага толькі сярод дзяцей. ЛГБТ-актывіст Ярослав Распутин распавёў, што за гэты час завялі не больш за 100 справаў ва ўсёй Расіі. Например, было дело против Wildberries за то, что у них не стояло 18+, на каком-то там календаре с девушками полуобнаженными, но, значит, проблема в том, что они ЛГБТ, а не в том, что они порнографию распространяют. И так продолжалось до 2022 года, и, в общем-то, этот закон был скорее спящим. Никто особо никого не трогал. В 2022 году резко все поменялось. Дайшло да забароны сусветна вядомых твораў мастацтва, як кнігі «Лета ў піянерскім гальштуку», «Партрэт Даріяна Грэя» і некалькі раманаў Стывена Кінга, серыялу «Эйфарыя» і фільмаў «Назаві мяне сваім імём» і «Гарбатая гара». А ЛГБТ-актывістаў прыраўнялі да экстрэмістаў. Традыцыяналісты, граючы на адным поле з сілавікамі, не пакідалі іх у спакоі. Ярослав Распутин, які жыве цяпер за мяжою, учора атрымаў штраф у памеры 400 000 расійскіх рублёў. Гэта 15 000 беларускіх. ЛГБТ-тэмы робяцца камянём спатыкнення не толькі ў дыктатурах. Можем на Трампа посмотреть, его там очень сильно волнует, кто как меняет пол в Америке и вообще во всем мире. Казалось бы, да, у человека крупнейшая страна в мире, самая богатая, множество проблем совершенно, но единственное, с чем он реально борется, это с трансгендерными людьми. Раней прапагандысты з Менскую Масквы казалі, што ўсе нетрадыцыйныя каштоўнасці з-за акіяну. Цяпер, што з еўразвязу. Калі больш лагодную копію расійскага закону прымуць у Беларусі, то пакаранне за распаўсюд такіх каштоўнасцяў будзе складаць ад 20 до 150 базавых велічыняў. А калі такая інфармацыя трапіць да няпоўнагадовых, то да 200 базавых. Юлія Цельпук, Белсат. Да іншых тэмаў польскія ўлады ўвялі санкцыі супраць кампаніі «Картрэ ЛЛП», зарэгістраванай у Казахстане, але звязанай з Беларуссю. Паводле падатковай адміністрацыі Польшчы фірма пастаўляла ў еўразвяз фанеру расійскага і беларускага паходжання, афармляючы яе як казахскую прадукцыю. У справаздачы МУС Польшчы адзначаецца, што «Картрэ ЛЛП» расійская кампанія, звязаная з беларускім гігантам мэблевай і дрэваапрацоўчай галіны. Яе заснавальнікамі з'яўляюцца Наталья Слоква і гандлёвы дом мэбля КЗ, якім у сваю чаргу валодае холдынгавая кампанія «Пінск Дрэў». Санкцыі супраць казахскай кампаніі прадугледжваюць замарожванне яе фінансавых актываў у Польшчы, забарону на ўдзел у закупах, а звязаныя з ёй асобы могуць быць прызнаныя непажаданымі ў Польшчы. Акрамя таго, польская пракуратура распачала крымінальную справу, вядома пра затрыманне 3 асобаў і канфіскацыю фанеры. Тым часам працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў працягваюць ліквідацыю наступстваў непагадзі, якая закранула ўсходнюю і цэнтральную часткі нашай краіны. Перабоі з электрычнасцю былі цягам сотняў амаль у 900 населеных пунктах. Падлічваюць нанесеную шкоду і лясгасы на 1800 гектарах. Цяпер трэба правесці высечкі. А тым часам сіноптыкі папярэджваюць, што ў выходныя захаваецца неспрыяльнае надвор'е, чакаюцца навальніцы са шквалістым ветрам. Вашай увазе відэа з аднаўленчымі працамі. Сейчас идет град, какая-то была хорошая погода, а сейчас посмотрите, что это? Если вы на улице и непогода застала вас на улице, то старайтесь избегать шатких конструкций, билбордов, различных малых архитектурных форм, остановочных пунктов. Не паркуйте свои автомобили в низинах, а также вблизи деревьев.
Мы в отпуске находимся, поэтому как бы не помочь нашим коммунальникам, нашим службам МЧС не получалось. Сёння другія ўгодкі смерці вядомага мастака і палітвязня Алеся Пушкіна. Ён памёр 11 ліпеня 2023 года у гарадзенскай больніцы, куды яго даставілі з турмы. Пушкін быў вядомы як адзін з найяскравейшых беларускіх іканапісцаў і паслядоўнік прыхільнік незалежнасці. Ён свядома вярнуўся ў Беларусь, ведаючы, што трапіць за краты. Здаецца, ўсё проста, здаецца, ось такі свойскі чувак. А за гэтым усім стаіць вось гэтая праца духа. Вось тое, што яна не кідалася в вочы, тое, што яна не была відавочнай і неяк так праграмна дэманстраванай, гэта быў вельмі цікавы момант, бо Алесь, з аднаго боку, быў выдатным перформерам і сваё жыццё будаваў як фантастычнай прыгажосці перформанс лезь да апошняй драматычнай, трагічнай кропкі. А з другога боку, вось гэтая перформатыўнасць, вось гэтая ягоная здольнасць адбудоўваць дызайн уласнага існавання, яна мела вельмі моцны і вельмі прыгожы такі смак шчырасці і непасрэднасці.